Ведаеце, нам вельмі хочацца, каб наш глядач не толькі штосьці даведаўся, але і адчуў, каб ён адчуў напругу, напрыклад, рэвалюцыйных нейкіх падзей у кастрычніку 17-го года. Это перадача, прысвечаная рэвалюцыі, і таксама будзе як быццам бы жывы Ленін, які з намі размаўляе. Калі гэта праграма пра эміграцыю нашай моладзі за мяжу, а ўсё болей нашых маладых людзей з'язджае, то гэта таксама і знаёмствы з тымі, хто там жыве за мяжою, і што яны любяць, чаго не любяць, як жывуць увогуле. Так? Калі гэта праграма прысвечаная вайсковым вучэнням «Захад-2017», то гэта узоры таго, якой зброяй ваююць зараз вайскоўцы і нашыя, і натаўскія. Каб мы адчулі напругу рэальных падзей, матэрыялізаваную не толькі ў словах, а ў нейкіх рухах, у дынаміцы нашага такога неспакойнага часу. Пажывем, пабачым.